Я вітаю шановну аудиторію. Дякую за те, що в цій порі ви разом з нами. Ви знаєте, що традиційно, щонайменше раз на тиждень ми намагаємося оцінювати ситуацію з тої, знаєте, нашої ніби української вежі, з української перспективи, але сягаючи закордоння, так дивлячись за межі нашої країни. Це такий міжнародний, якщо хочете, журнал. Раз на тиждень ми вам його тут представляємо. Віртуальний, звичайно. Я називаюся Олег Білецький. Ну а сьогодні поговоримо про Білорусь, так направду, і про те, що зараз відбувається в стосунку до цієї країни, яка де-факто, якщо хочете, має внутрішню таку політичну окупацію. Я думаю, з цим теж погодиться мій сьогоднішній гість. Я його зараз представлю. Це Сергій Бульба, білоруський громадський та політичний діяч і засновник організації «Білий легіон», а також голова «Беларусь 2.0. Робим разом». Спадар Сергей, великий дякую, что погодились на размову за мною. Это для меня есть важно. Я папроваджу эту размову по-украинску, але одразу хотел бы выказать свое поважание, свой шацунок для людей, які вальчаць фактически з режимом в Беларусі. Гэта і таксама для нас есть важно тут і в Украине, в Киеве. Дякую за то, что погодились. Дякую вам. Я лічу, що ми самые два близькие народи, тому що ми з вами розуміємося без перекладчиків. Так і є. Так і є, так. Але все ж таки, так, ми тут домовились поза кадром про те, що ми попровадимо цю розмову дійсно двома мовами. Я українською, а пан Сергій буде говорити рідною для себе білоруською мовою. На жаль, знаєте, приводи невтішні, тому що ми могли би говорити, знаєте, і про співпрацю, і про перспективи, і про все, що є конструктивним. На жаль, реалія є іншою, і напередодні Володимир Зеленський висловився про те, що відбувається в Білорусі. Він говорить про те, що Білорусі варто робити речі, які покажуть Україні, що вона справді виступає проти війни. Це було інтерв'ю, таке велике інтерв'ю, де він торкався міжнародної тематики і нагадав, що вздовж українського кордону на території Білорусі встановлено спеціальне обладнання, яке допомагає росіянам завдавати ударів дронами по українській території. А чи ви розумієте, в який спосіб, яким чином Білорусь і де-факто ті, хто приймають рішення в Білорусі, а це невизнаний президент Олександр Лукашенко і його оточення, мають задекларувати цю свою готовність не втягуватися у війну? Вы разумеете, что Лукашенко реально усведомливает, что это будет конец для Беларуси. Причем, глядите, вот я б окреслил беларускі баявы патэнцыял. Да, я лічу, што, напрыклад, на сённяшні дзень беларускія сілавыя структуры, беларускае міністэрства абароны, нават унутраныя войскі, дзе створаныя атрады спецыяльнага прызначэння, дзе як бы так у тым ліку перамешаныя з беларускімі спецамі, менавіта перамешаныя яшчэ і вагнераўцы, якія асталіся ў Беларусі. Так вот, увесь гэты патэнцыял, разумееце, ён абсалютна у параўнанні з Украінай, это розныя вагавыя катэгорыі. Як у боксе, згадайце, як у любым такім адзінаборстве, то сам любым відзе спорту, як бы так дзеляцца людзі на вагавыя катэгорыі. Так Украіна это даўно ўжо такі, это магутны баец, а Беларусь у дадзеным выпадку выступае ў якасці такога падлетка маленькага, куды яго выпускаць супраць як бы так сур'ёзнага байца. Глядзіце, у Беларусі фармальна Міністэрства абароны ўсё 65 тысяч. Ва ўгоду Расіі, у прынцыпе, у нас завялі для чагосьці два аператыўных накірункі. Адзін накірунак – это, уласна, Польша-Прыбалтыка, а другі накірунак – это, уласна, Украіна, да. І абяцалі, як бы, давесці агульную колькасць Міністэрства абароны да 80 тысяч. Але ж самой Беларусі, відаць, не дужа і патрэбна. І грошай не асабліва няма на такія выдаткі. Але ж у нас другі перакос ёсць. Лукашенко ж ён настолькі народам абраны, што ён увесь час баіцца свайго народу. Так вот, у нас, глядзіце, у нас Міністэрства абароны, это Міністэрства абароны звычайна адказвае за вонкавы перыметр, каб ніхто звонку не прыйшоў і не пакрыўдзіў таго, хто называе сябе кіраўніком краіны. А ўнутраны перыметр, дзе якраз сцерагуць тушку прэзідэнта ад свайго народу, это якраз задача Міністэрства ўнутраных спраў. Так вот, што паказова, у нас Міністэрства ўнутраных спраў 2 разы больше, чым Міністэрства абароны.
Міністерство вонкавых справ, да. То бок так ён баіцца свайго народу. Ну і натуральна, як бы за гэтага перакосу на сённяшні дзень эканамічны стан, ну так сабе, таму што вы ж разумееце, што сілавікі яны дадаткового прадукту не вырабляюць. У прынцыпе, не яны фармуюць бюджэт краіны, яны толькі спажываюць. Таму натуральна, як бы так вот сёння Лукашенко нават не здолеў вывесці, хаця яго там называлі крэпкім хозяйственнікам, як яго толькі не называлі, што і заводы засталіся у нас савецкія, ўсё. Але ж Беларусь, як вот вялікае прадпрыемства, яно не самаакупаемае. Вот у чым бяда. Лукашенко сядзець на шеі ў Масквы, то бок ён увесь час цыганіў адтуль грошы. Ну і натуральна, калі адтуль ішлі грошы, то яны ад яго выстаўлялі яму свае патрабаванні. Ну і адным з патрабаванняў фактычна было это падрыхтоўка, ну, як я называю, предпрадажная падрыхтоўка Беларусі по крымскім сцэнары. Да. Каб Россия могла спокойно поглынуть Беларуси, при этом, каб у Беларуси уже не было кому сопротивляться. И яны, на жаль, цудоўна скарысталі якраз пратэсты 2020 года ў Беларусі. То бок руками беларускага міністэрства ўнутраных спраў Москва добілася таго, што каля 40 тысяч прайшлі турмы вот з моманту восені 2020 года. Из Беларуси съехало по самых минимальных оценках от 700 тысяч, и их нехто называе нават до 2 миллионов. То бок, разумеется, для нации 9 миллионов, но это катастрофа, потому что звычайно пассіянары складаюць 4-5%. А у нас съехало, як бы так, ну, разы болей. Вот у чым бяда на сённяшні дзень. Чаму я лічу, што на сённяшні дзень, як бы Лукашенко якраз добіўся таго, што ну, нема кому, у прынцыпе, унутры ўжо бунт падымаць. Вот у чым бяда. Чи він зараз має перед собою певну дилему? Просто тут, я думаю, варто повернутися якраз до слів Володимира Зеленського, який ще навіть до цього інтерв'ю, кілька днів тому, говорив про те, що Білорусь має тиждень, аби вимкнути ось ці ретранслятори російських дронів. Та? І ви абсолютно слушно описуєте ситуацію, в якій де-факто люди, які приймають рішення, тобто невизнаний президент Білорусі, люди, які приймають рішення в Мінську, вони узалежнені від Росії. Бо це гроші, бо це військові бази, бо це, ну, очевидно. Та? Тобто я не буду зараз навіть перераховувати. А тут є така позиція. Тобто чи він має, в принципі, якесь вікно для маневру? Вот тут беда з этим. Разумеется, калі нават заходзіць размова про 22 год, калі з беларускага боку зайшлі расійскія войскі, і калі Украіна як представляе вінавачванне, што это ўсё беларусы павінны, это не беларусы. Это Лукашенко сваёй вот этой безглуздай палітыкай з гульнямі ў саюзную эту дзяржаву з Расіяй давёў до таго, што ў яго сапраўды, а што ён мог зрабіць? Нічого. Потому что, разумеется, идеология белорусского войска, у белорусском войску абсолютно никто не говорит на белорусской мове. У белорусском войску нема ніякай белорусской идеологии. У лепшем выпадку это некие постсоветские конвульсии, ну и плюс, конечно, на то, что вот русские нам браты, все добро. То бок не психологично, ніяк, яны не готовы супрацьстаяць России. Вот у чым бяда, разумеете? І калі б нават Лукашенко ў 22 годзе нешта загадаў, як бы так, ну, нейкі супраціў чыніць тым расійскім войскам, то, ну, слухайце, яно вельмі хутка ўсё завершылася. Потому что психологично, я паўтаруся, беларусы не готовыя былі абсолютно ні да якай вайны, тым больш, як бы так, да вайны з Расіяй. Так что вот той ультиматум, які зараз, як бы, выдаў прэзідэнт Зеленскі за тыдзень прыбраць, ну, давайте будем реалистами. Я вот, наколькі ведаю, 2 месяцы тому назад уже уздымалася это пытанне. И тады, як бы, украинцы спокойно зайшли на белорусскую территорию, знищили ретранслятор и вернулись до себе домов. Усе зрабілі выгляд, что, як бы, так ніхто ничего не ведае, ніхто ничего не бачыў. Ни белорусский бок это не публічываў, ни Украина не афішавала, але ж это было зроблено. На сённяшні дзень размова ідзе, я так разумею, про 4 ретранслятары: Гомельская область, Киевская область, дзе скарыстоўваюцца звычайныя гэтыя вежы аператараў GSM.
Максимум, скажем так, да, яны скарыстоўваюць і магчымасці беларускага аператора, ну, умоўна беларускага, таму што там трэба разумець, што сярод акцыянераў можа быць нават кантрольны пакет у русакоў. Таму это, в прынцыпе, фармальна это можа нават лічыцца іхнім рашэннем, якое не ўзгаднялася ні з дзяржавай, ні з кім. Ну, як бы так, дзяржава выдала дазвол на усталяванне рэтрансляторы GSM. А што там яшчэ, як бы так, што да чаго, то я не думаю, што это ўжо кампетэнцыя дзяржавы. Максімум бы мы дапускалі ў свой час, калі разбіралі сітуацыю, русакі стварылі на беларускай тэрыторыі такі сабе анклаў. Это два былых аэрадрома авіяцыі дальняга дзеяння, яшчэ савецкія, это Зябраўка, яна літаральна ў 30 кіlometrах ад Украіны, і Бокаў. То бок яны абнеслі эту тэрыторыю калючым дротам, яны абнесліся міннымі палямі. І, ў прынцыпе, я ведаю выпадку, калі нават беларускі следчы камітэт не змог патрапіць на тэрыторыю Зябраўкі, это пасёлка. Таму што, як бы так, русакі вырашылі, што это вот іхнія, ну, яны просто перашморгваюць затворы аўтаматаў і беларускіх міліцыянераў, як так гавораць, што няма што тут рабіць, мы тут самі разбяремся. То я асцерагаўся, што вот там якраз могуць быць рэтрансляторы, пра якія ідзе размова. То на тую тэрыторыю, конечно, ну, складана будзе патрапіць. Я не ведаю, як яны юрыдычна абгрунтавалі паміж Беларусю і Расіяй, тому што сапраўды это нейкі як расійскі остраў на беларускай тэрыторыі. Прычым это ўзгоднена з беларусамі, таму што яшчэ перыядычна беларускія сілы спецыяльных аперацый, ну, вот тое, што сказаў, спачатку ідзе калючы дрот, потым міннае поле, а потым яшчэ і беларусы выставляюць вонкавы перыметр з беларускіх эсэсошнікаў, каб яны пільнавалі, каб гэтых вот расійскіх, ну вот, не ведаю, як іх назваць, каб яшчэ і пільнавалі іх. Калі размова ідзе пра вот эти 4 рэтрансляторы менавіта GSM-аўскія, то тэхналогія ўсе яе скарыстоўвалі, Украіна скарыстоўвала, як бы так была, ну, дрон ішоў, уключаўся, перасекаючы мяжу, уключаўся з расійскай сімкай, тут ішоў ужо па Расіі, як бы так карыстаючы менавіта сотай GSM-аўскай сувязі. Тое ж самае робяць і русакі, натуральна. Таму, глядзіце, для Лукашэнкі будзе як бы так вялікай праблемай, калі з разуменнем, што вот этой вежы GSM належаць, у прынцыпе, мабільнаму аператару, які афіцыйна атрымаў ліцэнзію, і дзе як бы так такі маюць кантрольны пакет, то юрыдычна тут абгрунтаваць як бы так, ну, свае прэтэнзіі цяжкавата. Но з другого боку, калі ён захоча, то ён же ж гаворыць, што інагда не да законаў, хаця яму, по-моему, не да законаў з 95-го года. Калі ён разагнаў у тым ліку Верховны Савет афіцыйна, як бы так абраны, легітымны, то ён іх спакойна тады разагнаў, і яго тады папярэджваў, яшчэ ў Мінску тады быў прадстаўнік ОБСЕ, Ханс-Георг Рік, стары нямецкі выведнік. Ён яго папярэджваў, кажа, вы разумееце, што вы робіце, што за гэта тэрміну даўнасці не будзе, тое, што вы робіце. Але што не менш, ён это рабіў. І на сённяшні дзень, вот, даруйце, што я доўга як бы тлумачу, але ж, ну, хачу, каб мы зразумеліся, як бы так, сапраўды ён не вельмі свабодны ў гэтым рашэнні гэтае пытання. І наколькі я ведаю, яны спрабуюць з аднаго боку для ўнутранага спажывання, у тым ліку пагражаць у адказ на вот, ультыматум прэзідэнта Зеленскага. Нават ягоны, як бы так, популярызатары, скажем так, я нават не ведаю, ідэолагі, не ідэолагі, таму што это не ідэалогія, это сапраўды апраўданне таго, што ёсць. Пагаворваюць пра то, што калі вот Украіна будзе так сябе паводзіць, то тут нейкія гарачыя галовы ў Маскве, ў Мінску, як бы так не запытваючыся дазволу Масквы, паланезамі, як бы пачнуць лупіць па Ровенскай атамнай станцыі. Ну, то бок, ну, такую бздуру нясуць, што просто як бы так, ну, валасы на галаве дыбом становяцца. Ну, то бок, это для внутреннего споживания. Для вонкага такое ўражанне, што Лукашенко не ведае, што рабіць, што не ведае, што рабіць у такой сітуацыі, таму ён пачынае на міжнароднай арэне як бы тузаць усіх, каго можна.
Ну, це, до речі, цікаво, слухайте, бо мені видається, що на це треба окрему увагу звернути. Усі його намагання перепросити, звернутися до Володимира Зеленського. Знаєте, в заголовках тут в Україні, принаймні, це пройшло як, знаєте, така гучна подія, коли нібито Олександр Лукашенко перепрошує Володимира Зеленського, там визнає якусь неправоту, точніше, з свого боку. Я натомість це бачу трошки інакше, тому що він робив це в такій характерній для себе манері, з одного боку говорячи про те, що він перепрошує, якщо десь там був неправий, але з іншого боку він там нагадує і про досвід, і про вік Володимира Зеленського, що є абсолютно не на місці, тому що не про вік йдеться і не про досвід, йдеться про фактично реальний стан справ між двома країнами, одна з яких втягнута в війну в спосіб кінетичний, інша втягнута в спосіб політичний у війну. Я говорю про Білорусі, про Білорусь. Я думаю, що ви тут зараз зі мною погодитесь. І от ось ці намагання перепросити, вони на цьому тлі лунають щонайменше дивно, спантеличують. Як ви бачите мотивацію, якою вона є Олександра Лукашенка для того, щоб от такі слова озвучувати? А ви розумієте, що на сьогоднішній момент він шукає для себе роль, якби, глядіть, я вернуся трошку раней, коли у Пітері проходив економічний форум, коли після українських дронів там якби так горело, на вачах якраз у представників тим ліку, хто приїхав на цей форум. Так от на цьому форумі був китайський прем'єр, тобто другий чоловік після Сі Цзіньпіня. І він, не дочекавшися, він пробив на тим форумі 1,5 дні, навіть не дочекавшися його на завершення, раптовно з'являється у Мінську. А Лукашенко не був готовий, абсолютно не був, і Лукашенко на цей момент знаходився в Гродні, Гродно. Відповідно, він у Мінську, якби так, доручив білоруському прем'єру Снапкову зустрічу з китайським прем'єром, потлумачивши, що, мовляв, от президент, даруйте, ну ви ж от не планово, позапланово прилетіли, тому давайте корелюватися. Снапков, в принципі, зустрівся і поговорюють, що він вельми добре справився, що китайці навіть відзначили, що от коли раптом зойде розмова про переємника Лукашенки, то якраз, у принципі, Снапков був для їх, у принципі, вони собі поставили галочку, птушечку, що це, якби так, добрий чоловік, да. Добрый специалист, з яким можна буде взаимодейничать. При этом, якби так, глядите, була дилема для китайського прем'єра, і він, якби мог після зустрічі з Снапковим, в принципі, зібратися і полетіти до себе в Китай. Ні, він принципово дочекався Лукашенко. Тобто, глядите, на економічному форумі у Пітері він провів 1,5 сотні, а от у Білорусі він провів 3. Тобто він дочекався, поки Лукашенко вернеться в Мінськ з Гродні. І все ж таки їхня зустріча відбулася. Якби там, що там у відкритому, закритому режимі, у принципі, китайський прем'єр приїжджав разом з великою делегацією, менавіто економічною. І тут якраз, глядите, тут якраз велика роль Китаю тим, що Китай фактично рятує Білорусь від поглинання. Лукашенко у свій час навіть сподівався, що він присягне, так метафорично говорячи, не московському посереднику, а менавіто китайському сюзерену, чому він стільки намагання робив, якби так, менавіто на китайському накерунку. Так от, менавіто Китай не дає Росії у тим ліку і на мікроуровні, і на макро. Тобто Китай супроть поглинання Білорусі, Росії раз, Китай супроть того, в принципі, белорусский калийный комбинат достався Уралкалію, що, в принципі, Уралкалій робив багато намаганнів, і у тим ліку той опозиція, яка у нас зараз у Білорусі називається опозицією, офіс Тихановська, це вони добилися, що білоруський калій під санкціями, а російський калій не під санкціями. І у тим ліку, коли ви поглядите статистику поставщиків калія у Злучені Штати, на перше місце натурально Канада, а на другим Росія. Білорусі там нема, да. Так от, ми якби так з здивленням назираємо, що Китай має тут свою позицію, і менавіто Китай якби так тримає паритет, то бок не замяшчае цалкам беларускі калій расійскім, то бок ён якби так наадварот падымае якби Беларусь.
Это, глядзіце, это один зацікаўлены бок. Другі зацікаўлены бок, Лукашенко вельмі спадзяваўся, што ну і ж это савецкія мазгі, яны самі сабе прывучылі, што Вашынгтонскі абком ён настолькі кіруе ўсім светам, што дастаткова як бы у Вашынгтоне пальчыкам прыгразіць еўрапейцам, што яны адразу здымуць санкцыі з беларускага каля і все будзе цудоўна. Аказалася, што нічого так не работае. І тая ж Літва, і тая ж Польша, ў прынцыпе, адмовіліся здымаць санкцыі і займацца транзітам беларускага калія. Это другі бок. Трэці бок – это ўсё ж таки вайна в Іране. Лукашенко сур'ёзна адсочвае ўсё, што адбываецца. Венесуэлу ён сур'ёзна адсочваў, але ж як бы зрабіў выснову, што такі варыянт да яго не прыменяць. По Ірану ён зрабіў выснову, што без сур'ёзнай наземнай аперацыі такі рэжым, у тым ліку, як у яго, ён не зносіцца. Таму, як бы так, ён сам прагаварыўся, што толькі вялікай, ну, сур'ёзнай наземнай аперацыі. А сур'ёзная наземная аперацыя, яна магчыма для Лукашэнкі толькі з Украіны. Всё. Ён разумее, што Еўропа на это не пойдзе. І таму ён пачаў усяляк, як бы так, вот лебезіць у тым ліку перад Украінай. Вот тое інтэрв'ю, якое вы узгадываеце, Лукашенко выбраў гэты фармат ужо недзе з гады 1,5-2. Там вот у такім вот інтэрв'ю ёсць магчымасць, скажем так, даць інфармацыю для ўсіх зацікаўленых бакоў. Так вот, глядзіце, апроч таго, што Лукашенко папрасіў прабачэння ў прэзідэнта Зеленскага, апроч гэтага ён закінуў ўсё, што трэба для Расіі. То бок ён прагнаў увесь гэты шэраг наратываў спецаперацыі, так званай рускай. То бок цалкам паўтарыў эту расійскую прапаганду ўсё. Плюс да гэтага ён пастараўся як бы так для арабскага свету закінуць такую антыізраільскую тэму, што, маўляў, сектор Газа – это фактычна это Холокост. Арабы это цанілі, якраз іхнія газеты і выйшлі з такім загалоўкам, што вот бачыце, што нават вот гэты чалавек, і той разумее, да. Ну і вот для Украіны было адрасавана это прабачэнне, і плюс у самым канцы пад завяршэнне этого інтэрв'ю Лукашенко заявіў пра тое, што карані ягоных продкаў якраз от адкульсьці з-пад Чарнігава, то бок чарговы раз намякаючы, што ён якраз вот настолькі любіць Украіну, што ён вот сам себе летнім украінцам адчувае. То бок мы бачым, што вот у гэтым інтэрв'ю ён мінімум як бы спрабаваў зацікавіць 4 бакі. Ягоная пазіцыя сапраўды зараз настолькі слабая, што ён разумее, што падыходзіць час, калі яго будуць ужо мяняць. Ён, дарэчы, ў 2020 годзе ў абмен на падтрымку Расіі ў задушэнні беларускіх пратэстаў абяцаў, што ў 25-м не будзе вылучацца. Што ў 25-м ужо ён як бы так прызначыць прыемніка і што нехта ўжо будзе замест яго. Але ж ён паглядзеў, што Пуціну крытычна не да яго. І ён як бы так зрабіў усе тыя ж самыя інструменты, што зрабіў Назарбаев. То бок у тым ліку і всенароднае сабранне, і прызначыў сябе кіраўніком этого всенароднага сходу. І, дарэчы, вот юрыдычна яны тут казус заклалі, то, што кіраўнік этого всенароднага сходу ёсць вышэйшы дзяржаўны пасадовец у Беларусі, і што не можна абаймаць абедзве пасады прэзідэнта і кіраўніка вот этого всенароднага сходу, але ж тым не менш ён сам себе прызначыў. Потому что, законы ён піша, это для народа, а яму можна і без законаў жыць, да. І пры гэтым ён як бы так усё ж таки парушэнне свайго ж заканадаўства абняў абедзве пасады. І на сённяшні дзень у яго задача знайсці грошы, таму што Пуцін сур'ёзна пакрыўдзіўся на это асабіста. І перастаў выдзяляць для падтрымання вот этого беларускага эканамічнага цуда, як нам усё расказвалі, перастаў выдзяляць грошы. І беларускі вот эканамічны цуд аказаўся, што на грані смерці. Да. Лукашенко пабегаў па ўсіх даступных яму краінах, па Азіі, па Афрыцы, як бы па арабскім свеце пабегаў, усё шукаў, хто ж інвестуе, хто ж замест Расіі зможа інвеставаць. Аказваецца, ніхто не пагаджаецца. Яго это вельмі засмуціла. І вот на сённяшні дзень ён фактычна таму і змушаны ўжо, бачыце,
і перад Расіяй лебезіць, і як бы перад Украінай прабачацца, і на ўсялякі выпадак арабам закідваць, якія яны цудоўныя. То бок это ўсё пошук грошай і спроба сцвердзіцца як бы так патрэбным на нейкіх перамовах. І он таму ж Трамп у сябе прадаваў як спецыяліст менавіта па Сі-Цзіньпіню, як спецыяліст па гэтых Пуціных, па гэтых двайніках, там трайніках, то бок ён разбіраецца, на якой мове з імі размаўляць. Ну, але ж зараз вот эта великая сделка с Трампом подвисла, потому что мы разумеем, что, по-перше, все у Трампа не пошло, Европа не слухаецца ў той ступені, як бы б яму хацелася. А по-другое, Трамп зараз сам загруз, як бы так амерыканцы загрузлі ў Іране, то бок ім не да Беларусі. І Лукашенко на сённяшні дзень мітусіцца, вот дзе знайсці сабе вот такую ролю, каб ён быў, скажем так, акторам на вот международной сцене. То бок ён згодны на любые Мінск-3, Мінск-4, то бок зноўку нейкія перамовы, абы вот ён быў запатрабаваны. Вот ягоная зараз задача менавіта ў гэтым. Ну, питання тільки, чи це можливо з його бекграундом, а я так думаю, що навряд чи, тому що це і протести 20-го року, і питання там Конституції, і згідності з цією Конституцією ще після року 1995-го, і ще багато інших, знаєте, питань, які не розв'язані, які не зняті. Але це вже, я думаю, предмет іншої дещо розмови, це вже про перспективу, якою буде ця перспектива для невизнаного президента в Мінську. Я вам дуже вдячний за цю розмову. Для аудиторії нагадаю, Сергій Бульба, білоруський громадський та політичний діяч, засновник організації «Білий легіон» і голова «Білорусь 2.0» Робім Разом є з нами на прямому зв'язку. Побажаємо теж, очевидно, нашій аудиторії, незалежно від того, хто де фізично перебуває, але побажаємо спокійного часу доби і бережіть себе. Слава Україні! Живе Білорусь! Живе Білорусь, живе вічно і героям слава!